цалкам зашылі заднюю стенку студні. Зараз перайшлі наперад. Тут крышку цяжэй, таму што тут шмат прымыканняў, тут ёсць дзверы. Вось яны, дарэчы, дзверы ад халадзільніка. Засталіся тут розныя рэчы ад яго. Ну і ёсць тут, дарэчы, дэмпфер, які не дазваляе дзверцы хлопаць. Вот зараз мы... О. І зараз тут ідзе падгонка. Паглядзім, што атрымаецца. За дзень працы атрымалася пакласці амаль 3 рады. Ну, тут шмат падрэзкі, таму што тут дзверы. Дверцы атрымліваюцца дастаткова цяжкія, таму што на іх чарапіца. Ну і адметная ручка з нержавейкі. І таксама ёмка карыстацца. Вельмі шчыльна тут, трэба будзе потым яшчэ падразаць, бо дзверы шкрапяць. Ось так. Яшчэ 2 дні працы і заш'ем усё. Студню амаль абшылі ўсю чарапіцай. Зараз засталіся франтоны.